Ой, Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы гэта абмеркаванне с маімі госцейкамі. Я прадстаўляю вам, ну, па-першае, прадстаўніца па справах моладзі, студэнцтва і студэнцтва аб'яднанага пераходнага кабінета Маргарыта Ворахова. Прывітанне, Марго. Прывітанне. І былая палізняволеная дакументалістка Ксенія Луцкіна. Прывітанне, Ксенія. прывітанне. Яднае усіх гэтых людзей, ну і ў пэўным сэнсе мяне таксама тое, што яны з'яўляюцца чаленнямі дэлегацыі беларускіх дэмакратычных сіл у парламенцкай асамблеі Савета Еўропы. Я не чалец гэтай дэлегацыі, але таксама у свой час неаднойчы бываў у пасе, у будынку, браў удзел у як журналіст у асвятленні таго, што там адбываецца, як праходзіць праца і гэтак далей. Таму у пэўным сэнсе можна сказаць, што мы одна команда. Але зараз будем гаварыць пра тыя падзеі, да якіх я не меў ніякага дачынення, затое мелі дачыненне маі госці. Гэта сесіі парламенцкай асамблеі, у якіх брала ўдзел дэлегацыя беларускіх дэмакратычных сілаў, і праходзіла вось буквально днямі апошнія, калі там 20-24? Так, 24. Что там было адметнага? Давайте, хто першы? Ксенія, усе глядзяць на цябе. Ну добра, як па мне, дык самае галоўнае, што там адбылося, гэта безумоўна сайд-івент аб супрацьдзеянні рускаму свету, які праводзіла наша дэлегацыя, і на сайд-івенце было вельмі шмат людзей, што так, ну, сайд-івентаў трэба адзначыць, што сайд-івентаў праходзіць кожную сесію шмат. І тое, што на нашым сайд-івенце было столькі гасцей, і яны актыўна прымалі ўдзел у абмеркаванні дадзенай тэмы, і абсалютна цудоўны быў выступ спадара Паўла Церашковіча. Мяне ўразіла тое, што Густав Гётенберг так, я б сказала, пранікся, што скончыў свой выступ, падсумаваў свой выступ словамі «Жыве Беларусь» на беларускай мове. Ну, значыцца, рэальна гэта была рэальна вельмі добрая падзея і вельмі паспяховая. Ну, давай, раз ужо Ксенія задала, так бы мовіць, нам кірунак, пачнем з гэтай тэмы сайт-івенту. Але, ну, сайт-івент гэта добра, але на якую тэму сайт-івент і чаму менавіта на гэтую тэму было вырашана звярнуць увагу? Марго. Мы размаўлялі пра ўплыў рускага свету і ідэалогіі агулам рускага свету на Беларусь, на Еўропу, на розныя краіны, і разважалі пра тое, як Расія паўплывае праз свае там гэтыя культурніцкія цэнтры, праз адукацыйныя магчымасці, якія яны ствараюць для беларусаў і для розных краінаў, як яны мякка пытаюцца прасоўваць сваю ідэалогію і ўплываць таксама і на палітычныя працэсы, таму што гэта таксама такі аспект, які вельмі хвалюе еўрапейскія краіны, калі мы бачым, што шмат ёсць расійскага ўплыву на выбары, ёсць шмат расійскага ўплыву на бізнесы, і праз вось гэтыя мяккія ўваходы яны спрабуюць скланіць грамадзянскую думку у Польшы, у Літве, у Латвіі, таксама і у Нарвегіі, у Швецыі. Мы бачым гэты ўплыў, мы бачым гэтую папытку Расіі неяк звярнуць грамадзянства да разумення таго, што Расія насамрэч вельмі добрая краіна, і што, можа быць, Еўропа павінна прыняць там нейкі іншы накірунак па адносінах з Расіяй. Ксенія, ваше меркаванне мне цікава, як все ж таки чалавеку, які добра разбіраецца ў медыапавестцы, як кажуць, і вось у гэтых, ну, назовем это, прапагандысцкіх розных закідах, якія могуць ісці, ну, як у наш бок, так, можа, і з нашага боку, але вось гэтая сітуацыя з прасоўваннем рускага свету. Наколькі у яго гэтае прасоўванне маецца на ўвазе, да яго далучана прапаганда, там, дзярж-СМІ, там, і гэтак далей, ну, і проста СМІ, і як ім можна супрацьдзейнічаць? Вы маеце на ўвазе сучасную беларускую прапаганду? Ну так, безумоўна.
Ну, яна, безумоўна, далучана самым наўпростым шляхам тым, што нашыя тэлеканалы транслююць расійскія тэлеканалы, няхай і ў нібыта такім абмежаваным выглядзе, але ж яны транслююць гэтую думку, і фактычна рускі свет уплывае наўпрост на беларускае насельніцтва. І гэта страшная гісторыя. Я вам могу сказаць абсалютна дакладна, што яшчэ ў 2020 годзе на пачатку мы абсалютна сур'ёзна абмяркоўвалі тэму супрадзеяння ўсяму гэтаму, і стаяла пытанне аб замене не менш як 30% контенту на беларускіх дзяржаўных тэлеканалах з расійскага на беларускі. Відавочна, сёння гэта ўжо не працуе, таму што тут, безумоўна, шэраг прычын ёсць, і не толькі палітычных, але і недахопу кадраў, таму што змяніць такую колькасць контенту тэлевізійнага уласным чынам немагчыма наўпрост фізічна. І, безумоўна, рускі свет для беларусаў, асабліва праз тэлевізію, гэта страшэнная такая зброя масавага паражэння. Ну, тут інакш гэта не назавеш. Прапаганда рускіх. І самае галоўнае зараз прызначэнне Маркава міністрам культуры. Вось тут мне жахліва. Што гэта будзе? Гэта чалавек, які абмяжоўваў беларускую мову, таму што у мяне было такое, я калі рабіла фільмы пра першую сусветную, у мяне было абсалютнае жаданне рабіць іх на беларускай мове, і ўрэшце рэшт там колькі месяцаў пра гэта ішла гаворка. Потым мне сказалі, я вам не рэкамендую. Таму што так афіцыйна ў нас тэлегледачы не глядзяць прадукцыю на беларускай мове, і калі там ішла гаворка пра тое, што мы павінны, мы дзяржаўная тэлекампанія, мы павінны прапагандаваць родную мову, культуру і гэтак далей. Мне заўжды казалі, для гэтага ёсць тэлеканал Беларусь-3, які ніхто не глядзіць. Ну і гэта праўда, тэлеканалы Беларусь-3 занадта малыя рэйтынгі, але тым не менш. Ніхто не павінен цягнуць за сабой гледача. Ну, тут у мяне пытанне, чаму мы не павінны? Павінны. Зараз маем тое, што маем. Гэта чалавек, які, я кажу пра Маркава, які абсалютна на баку рускай мовы, і зараз страшна за культуру. Паглядзіце, ўжо наступствы першыя пайшлі, Храмовага знялі з пасады дырэктара Нацыянальнага гістарычнага музея. Лизавета? Лизавета. Ой, Марго. Просто тут пишуць, узгадываюць пра Копчык чамусьці. Відаць, гэтая сітуацыя, якая яна была зараз розгалас пра тыя праблемы фінансавыя, якія ў яе выявіліся, таму абмяркоўваюць гэтую сітуацыю ў каментарах. Я начытаўся і ўжо вот адразу, бачыш, памыліўся. Марго, як ты ацэньваеш? Все ж таки, я разумею, как бы Беларусь, гэта яна здаўна вось з падачы Лукашэнкі, ну і в прынцыпе савецкіх яшчэ часоў у гэтай сферы расійскага ўплыва рускага света. Можна і далейшую гісторыю паглядзець падчас знаходжання у складзе расійскай імперыі. То есть гэта працягваецца, і зразумела нам, беларусам, гэтая тэма, ну хто ўсё ж таки разумее пагрозу гэтага рускага свету, яна відавочная. Але калі рабіць і сайт-івент пра гэты уплыў рускага свету у Европе, у Страсбургу, даводзіць пра гэта еўрапейцам, еўрапейцы скажуць, ну мы разумеем там праблемы беларусаў, а нам-то што, вот нам-то гэта не баліць, нам гэта далёка, да нас это не ўздзейнічае, ці не, вот як вы даводзілі, што і для іх гэта таксама актуальна? Не, насамрэч, я не разумею, што гэта праблема, таму што на гэтым сайт-івенце былі спікеры не толькі беларусы, былі спікеры таксама і з Польшы, былі каментары з шведскага боку, і агулам у залі былі прысутныя тыя, хто каментаваў потым, што яны адчуваюць такі ж уплыў рускага свету на свае краіны. І насамрэч, гэта вельмі вялікая праблема. Вось, напрыклад, калі мы паглядзім на апошнія выбары, якія адбываліся там каля паўгады таму ў Малдове, якая была прысутнасць, агулам інвестыцыя нават Расіі ў гэтыя выбары была проста неверагодная. Яны нанімалі сотні блогераў, якія там рыхтавалі контент па скриптах, якія спасылаліся там дзесьці зверху з Расіі, і потым прапагандавалі тое, каб абралася ў Малдове прарасійская партыя. Тое ж самае было ў Венгрыі, тое ж самае мы бачым у розных раёнах Латвіі і Літвы, калі Расія інвестуе ў тое, каб там былі менавіта прапагандысцкія каналы, якія б глядзела насельніцтва на рускай мове, і праз іх яны прапагандуюць свае
свае наратывы пра тое, што Расія гэта добры там саюз там для гэтых краінаў. Яны прапагандуюць гэта таксама праз свае школы, праз свае культурныя цэнтры, праз сваю літаратуру, якую яны распаўсюджваюць, праз медыа таксама. Яны таргетуюць і вельмі шмат інвестуюць у тое, каб кантэнт, які яны ствараюць, дасягаў тую аўдыторыю, якая з'яўляецца рускамоўнай, што ім засталося там з часу СССР. Але вось зараз яны гэтым карыстаюцца, каб скланіць еўрапейскае грамадства на бок Расіі, і для еўрапейскіх палітыкаў, якія разумеюць, што для іх вельмі важна, каб Еўропа была ўсё ж такі самастойнай, была незалежнай ад расійскага ўплыву, і каб у Еўропы была магчымасць абіраць сваіх партнёраў самастойна, яны бачаць у гэтым рызыку, і яны бачаць і пытаюцца знайсці рашэнні. Вось гэта сайд-івент, гэта менавіта было тое, дзе мы абмяркоўвалі, а якія могуць быць рашэнні для гэтага, якія могуць быць стратэгіі, таму што Расія выкарыстоўвае адныя і тыя ж падыходы ад краіны да краіны. То бок у іх там ёсць нейкі, не ведаю, скрыпт гэты, які яны проста капіпасцяць з адной краіны на другую. Таму рашэнні, якія могуць быць знойдзены для адной краіны, могуць быць таксама майстар-класам для другіх краінаў. Ксения, згодная, что вот так вот можа быть досвед адных пераняты, просто пераняты, распаўсюджаны другими? Ці ўсё ж таки пропаганда больш хітрая? Больш хітрая, не на 100%. Тое, пра што казала Марго, яно працуе на краінах, якія больш блізкія да Расіі, да больш блізкія, я б сказала, да межаў былога Савецкага Саюза. Таму што там яны імкнуцца працаваць на нейкіх такіх наратывах. А вспомните, как было раньше, так? Ну, когда деревья были большими. А тут я живу у Нямецчыне, тут зусім крыху іншыя наратывы, тут журналісты мясцовыя вельмі актыўна шукаюць крыніцы фінансавання з Расіі, з знакамітай партыі АФД. І тут якраз такі расійская прапаганда працуе на іншых пытаннях, найбольш балючых для немцаў. Гэта эканамічнае пытанне. Гэта пытанне кошту на газ і на ўсё астатняе. І давайце ўсё вернем, як было, і нам будзе жыць значна лягчэй, танней і так далей. Фактычна для кожнай краіны яны шукаюць сваю зброю. І вельмі дакладна, дарэчы, сказала Евгения Кравчук, гэта спікерка з Украіны, калі яна казала, што Расія выкарыстоўвае сваю культуру, сваю мову і рускую праваслаўную царкву як тую самую мяккую зброю, распаўсюджваючы яе ўплыў на іншыя народы, іншыя краіны. Таму што, што такое руская мова? З аднаго боку, для нас, відавочна, гэта мова міжкультурных зносінаў, і добра было б на гэтым пагадзіцца, на тым, што як ангельская мова можа быць мовай міжкультурных зносінаў і нейкай інтэрнацыянальнай, так і руская магла б ёй стаць. Але сёння Расія робіць усё, каб гэтая руская мова, руская літаратура, рускі вялікі балет і гэтак далей сталі наўпрост зброяй інтэрнацыянальнага ўплыву. Але для мяне відавочна вельмі важна, еўрапейцы кажуць і ў прыватных размовах аб тым, што мы павінны рабіць, мы павінны працаваць з грамадствам, таму што грамадства прызвычаілася. Часам, чым далей мы ад'язджаем ад межаў Беларусі, тым менш разумеюць розніцу паміж Расіяй, Украінай, Беларусю, тым менш, як мне тут адзін палітык сказаў, раней мы не займаліся рускімі краінамі. Уявіце сабе адчуванне. Рускімі краінамі, да? Вось так, разумееце, рускімі краінамі. І весь час, і зараз я пісала артыкул для нямецкага выдання ТАЦ якраз такі пра 8-9 мая, пра тое, чаму Расія фактычна прыватызавала гэтае свята. Але тым не менш, тыя ж немцы не надта разумеюць, што Савецкі Саюз складаўся з вялікай колькасці краін. І вось гэты комплекс віны, на якім, дарэчы, у Германіі, у нямецкамоўных краінах вельмі выдатна руская прапаганда гуляе. Я не памятаю, у каго я гэта прачытаў, шчыра прызнаючы, зараз спрабаваў знайсці, не знайшоў, але прачытаў такое развагі, дакладней пра тое, што на гэты сайт-івент завітаў прадстаўнік дэлегацыі хорошых рускіх. Так, было такое. Путкоў старэйшы. Вось, давайте расскажите, что там насамрэч было і что не так было не то что с гэтым прыходам прадстаўніка расійскай дэлегацыі, а с тымі
наратывамі, якія ён спрабаваў давесці потым. Насамрэч, сам прыход быў даволі важны, і нам было таксама вельмі прыемна бачыць, што там была даволі вялікая колькасць прадстаўнікоў расійскай апазіцыі, якія, па-першае, слухалі нашы разважанні пра тое, як рускі свет уплывае на нашы краіны, таму што мы ўсё ж такі з'яўляемся тымі, на каго таргетуецца зараз расійская прапаганда і каго ім важна закаптаваць, акрамя расійскай аўдыторыі ў Расіі. Тое, што было не так з гэтым выступам расійскага прадстаўніка, гэта тое, што ён выказаў такую думку, казаць вось зараз пра Расію, пра расійскі ўплыў кажуць без расейцаў. У гэтым ёсць кропля праўды, у тым, што яны б маглі быць тымі, хто дзеляцца з Беларусю, з Украінай, з рознымі еўрапейскімі краінамі таксама, тымі тактыкамі, якія яны могуць ведаць знутры Расіі. Але гэта была дыскусія, у якой мэта была іншая. Мэта была падзяліцца досведам гэтых краінаў, якія знаходзяцца зараз пад уплывам экстэрнальных краінаў, не Расіі. І вось гэтае стаўленне таго, што а як жа без нас у гэтай дыскусіі, вы можаце штосьці там абмеркаваць, вы ж нічога, можа, не ведаеце. І мяне вось гэта стаўленне вельмі паскардзіла, таму што мы дакладна ведаем, як уплывае расійскі свет на наша грамадства, на нашыя краіны, на нашу адукацыю, на нашы медыа. Мы гэта дакладна ведаем і без прысутнасці прадстаўнікоў рускай дэлегацыі. Было б класна, каб яны таксама падзяліліся, але дзякуй, справімся самі. Ксенія, вашы заўвагі? Там заўвага такая значная, фактычна гэта маніпулятыўная вельмі была яго заўвага, таму што яны, тут трэба ім аддаць належнае, і нам, напэўна, гэтую практыку трэба браць на свой бок, таму што тычыцца хорошых рускіх, яны здольныя любое мерапрыемства перавярнуць на сваю карысць. І наўпрост забраць гэтую ініцыятыву на сябе і звярнуць увагу на сябе ўвесь час. І фактычна ён сваёй прамовай перакуліў сітуацыю на тое, што трэба змагацца не з Расіяй, расійскім уплывам, а з пуцінскай прапагандай. І фактычна там далей чытайце паміж радкамі, дайце нам грошай на нашыя незалежныя медыа. Але яны не заўважаюць вельмі важнай рэчы. Рускі свет часам у іх прамовах гэты рускі свет пачынае сачыцца такім жа чынам, як і з пуцінскай прапаганды, таму што фактычна ў любой прамове яны пачынаюць перакульваць усё гэта, і нібыта ўсіх нас павінны турбаваць толькі праблемы Расіі. Яны не бачаць галоўнага, што сёння чаму Расія стала праблемай для ўсяго свету, перш за ўсё для Еўропы. Яны чамусьці пакуль не чуюць, магчыма, калісьці пачуюць, але ці магчыма гэта з людзьмі, якія вось гэтую імперскасць з'яўляюцца спадкаемцамі імперскасці, напэўна, з дзіцячага садка, калі іх наўпрост выхоўваюць у адчуванні, што Расія гэта вялікая дзяржава, гэта імперыя, ўсё астатняе, то тут шмат пытанняў. Было б добра, каб яны не толькі выказваліся, а рэальна слышалі, не толькі слухалі, але і слышалі. То бок, умоўна кажучы, вы не змагаецеся... Шкада, у мяне не атрымліваецца да вас прыйсці. То есть атрымліваецца так, што вы тут не змагаецеся з рускім светом, таму што, рускі свет, он же хороший, вот Пушкин посмотрите, вот там усё астатняе. Вось дакладна, Пушкин, Толстой, балет, яны ж все хорошыя рускія. Яны рэальна не разумеюць, чаму украінцы так дрэнна ставяцца да помнікаў Пушкіну. Чаму яны змагаюцца з рускай мовай? Зусім не таму, што руская мова такая дрэнная, таму што у людзей няма іншага выйсця. Таму што руская мова зараз стала мовай агрэсарам. І вось калі добрыя рускія гэта нарэшце зразумеюць, то гэта будзе выдатна. Таму што той же самы Пушкін на рускай мове напісаў, ці там гаварыў пра тое, што гэтых вось паўстанцаў розных там у северо-западным краі нужно задушыць как можна скорее. Так а што ён пісаў пра каўказскія войны? Там жа наўпрост шавіністычныя абсалютныя аповеды. Ці Лермонтаў. Добра, калі падводзяць рысачку пад гэтай часткай нашай размовы, пад гэтай тэмай сайт-івенту, ці лічыце вы, што ён атрымаўся? Атрымаўся і атрымаўся вельмі паспяхова. Мне падаецца, гэта такі пачатак кааперацыі больш шчыльны паміж странамі і краінамі, якія уяўляюць
якая ёсць рызыка ад прысутнасці расійскай прапаганды ў сваіх краінах, якія дакладна ўжо бачаць гэтыя эфекты і якія б хацелі знайсці для гэтага нейкае рашэнне. Таму спадзяюся, гэта будзе такой пляцоўкай для усеагульнага супраціву рускаму свету. Ксения, ну Марго, она яшчэ маладая, яшчэ вот как бы так ведаеце, там ружовая пони такая вот, а вот вы як чалавек больш дасведчаны, вы як ацэньваеце, що ж таки які вынік, ці будзе нейкі канкрэтны вынік прагматычна, калі глядзець на тое, што далей будзе па выніку гэтага вот івента? Самае галоўнае, што гэта ў гэтай размове прымалі ўдзел прадстаўнікі розных дэлегацый. І я думаю, што рэальна гэта мерапрыемства было паспяховым і на вельмі высокім узроўні, таму што гэта была вельмі сталая прафесійная размова, і тое, што наша дэлегацыя здолела, дзякуючы безумоўна спадару Церашковічу, на вельмі высокім узроўні гэта данесці гэтую праблему. Ну, гэта адназначна так, і я думаю, што для нас, для беларусаў, я спадзяюся, там у наступнай кандыдацыі каардынацыйнай рады у нас дэлегацыя будзе працягваць працаваць. Дадзенае мерапрыемства гэта фактычна задзел на будучую працу, таму што да нас паставіліся як да сур'ёзных арганізатараў, як да сур'ёзных спецыялістаў. Гэта вельмі добра, што мы больш за гадзіну размаўлялі пра тое, што рэальна турбуе не толькі беларусаў, але і весь наш рэгіён. Ну что ж, будем сапраўды спадзявацца не толькі што пачулі тыя перасцярогі, якія агучылі прадстаўнікі беларускай дэлегацыі, але што вось гэтая праца сумесная па пошуку шляхоў супрацьдзеяння, супрацьстаяння вось гэтаму рускаму свету, прасоўванню яго вот на захад будзе працягвацца. Так, Марго, ты калі казала пра тое, што давай вот ёсць што абмеркаваць, яшчэ мне напісала плёткі з-за кулісся. Ну давай, пляткар. Яны насамрэч звязаны большасці, ну там ёсць і пра рускую дэлегацыю розныя штукі ўнутраныя, але вось тое, да чаго я хацела прывесці гэтай дыскусіі, гэта тое, што Рада Еўропы зараз будзе змяняцца. Я ведаю, што гэта тэма не вельмі цікавая для ўсіх беларусаў і не для ўсіх еўрапейцам таксама, таму што многія не разумеюць, якая дадатковая каштоўнасць ад Рады Еўропы, што яны насамрэч робяць і на што яны паўплываюць, таму што гэта арганізацыя, якая кансультуе урады розных краінаў. Яна дае сваю экспертызу і дазваляе урадам больш скаардынавана выпрацоўваць нейкія палітыкі. На што гэта ўплывае? Гэта такая вось як надстройка над дзяржавамі, якая дазваляе, спускае там нейкія рэкамендацыі на ўсе краіны, каб яны лепей выконвалі сваю працу. Але з-за таго, што яны працуюць вось над краінамі, як такая надстройка, ёсць пэўныя праблемы. Пра Раду Еўропы не вельмі шмат людзей ведае, шмат хто там блытае Раду Еўропы і Еўрапейскую раду, шмат хто не ведае, якая вось гэта менавіта, які ўплыў на грамадзянаў розных краінаў і што дае гэта вось простым грамадзянам или непростым грамадзянам. І з-за гэтага насамрэч гэта адчувае Рада Еўропы, таму што яны заўважаюць, што зараз вельмі мала ёсць увагі ў медыа і агулам ад грамадства да працы Рады Еўропы. Яны заўважаюць, што яны камунікуюць на іншай мове з грамадзянамі, чым грамадзяне з грамадзянамі, то бок яны такія вельмі афіцыйныя, яны заўсёды там у нейкіх там пінжаках, і яны не могуць дагрукацца і данесці свае каштоўнасці. А таксама яны заўважаюць, што зараз у Еўропе такі вельмі масіўны крызіс агулам каштоўнасцяў праваў чалавека. Яны заўважаюць вось гэтыя ўсе там тэндэнцыі міграцыйныя, супрацьміграцыйныя. Яны заўважаюць, што зараз ёсць шмат краінаў, якія уздымаюць пытанні там важнасці талерантнасці грамадства, важнасці таго, каб не ставіліся да там людзей з іншым колерам скуры, як да там іншага сорту людзей. Яны заўважаюць, як ставяцца да ЛГБТК камьюніці, яны заўважаюць, як людзі агулам сталі вельмі палярызаваныя і не адносяцца адно да аднога як людзі. І вось гэта для іх такая вельмі вялікая праблема, з якой яны хацелі б бароцца. Таму зараз выпрацоўваецца новая стратэгія таго, як будзе Рада Еўропы працаваць, якія стратэгіі яна будзе выкарыстоўваць і як яна будзе пытацца даносіць свае пасылы да грамадства і як вось яны бачаць перад сабой такую мэту
бароцца з гэтай палярызацыяй, якая была створана з-за сацыяльных сетак, з тым дысканектам паміж людзьмі, які ствараецца зараз за таго, што адсутнасць у людзей асацыяцыя з нейкім кам'юніці, людзі адчуваюць сябе вельмі адзінокімі, і яны хацяць стаць тымі, хто дасць нейкае рашэнне гэтаму развалу чалавечнасці ў Еўропе і агулам у свеце, то бок паўплываць неяк на гэтыя працэсы і выпрацаваць рашэнне, каб памірыць вось гэтыя розныя групы грамадства, якія спаборнічаюць адно праз аднога. Я разумею, палітык, вот как бы нават под шапкой плёткі з-за кулісся все одно нейкія палітычныя працэсы, як змяняецца, можа быць Савет Европы і ўсё астатняе. Но мы так сёння, як медыйшчыкі, ведаем, што плёткі гэта не про тое, як змяняецца Савет Европы. Расскажите вы хоть что-нибудь достойное перадрукоўцы у газеты, першай газеты с рисунками. Реально, гэта ж там гэта трэба распавядаць про тое, як Марго сустрэлася з тым ці іншым дэлегатам координацыйнай рады, ці з кім, выбачайце, калі ласка, пасэ, ці з кім там я б паразмаўляла, і такое што было на прыёмах. І все астатняе. Реально вельмі шмат працы адбываецца менавіта кулуарнай. І тут вельмі важна, што гэта не плётка, з кім ты там размаўляў у кафе за кавай, а вельмі важна, аб чым вы размаўлялі, і часам падчас гэтых размоў ты можаш данесці болей, чым напрыклад, сітуацыю з палітычнымі зняволенымі ў Беларусі я перадала спецдакладчыку менавіта ў кавярні. Там, вось вам плётка, тому что... Чакайце, а як же ж вот гэтыя прэтэнзіі, сустрэлася там з прэзідэнтам краіны каля ўвахода у кафетэрыі, ці там на прыёме, там каля прыбіральні злавілі, зрабілі фотку, то бок гэта не ўсё так проста. Не все так просто, калі табе просто кажуць, давайте сустрэнемся і вып'ем кавы і пагутарым, гэта такая ж сустрэча, як і сустрэча афіцыйная ў кабінеце. І нават ад такой сустрэчы больш плёну. Ёсць разніца. Чалавек гатовы, ён табе давярае, і ён гатовы цябе слухаць у гэты момант больш, чым ён будзе слухаць цябе ў кабінеце. І гэта вельмі важныя такія сустрэчы, вось вам плёткі. Марго, з кім ты піла шампанскае? Не пила, я бачила, что не пила, няма плётак на гэты конт. Вот заголовок, нават шампанскага не попила у Страсбургу. Але зрабіла ўсё ж таки, я так разумею, пэўную карысную справу, не ведаю, ці атрымаецца ці не, але вось гэтая тэма, якая была агучаная табой, і зараз яна ёсць у тэлеграм-канале аб'яднанага пераходнага кабінета, мне падаецца вельмі важная. Ты как бы кажаш про тое, что маладзёжная віза для беларусаў, што гэта рэалістычны наступны крок. Наколькі ўсё ж таки рэалістычна? Мы зараз стаім перад дылемай, як увогуле дамагчыся, каб візы звычайныя, шэнгенскія беларусы атрымлівалі прасцей, чым можна. Уже не кажам танней, там, ці больш, там, ці яшчэ ж прасцей, каб было. А ты кажаш пра нейкі новы варыянт, маладзёжная віза. Так. Што гэта? Гэта насамрэч не новы праект. Мы яго прасоўвалі ўжо некалькі год, спрабавалі прасоўваць, але агулам атрымлівалі такі адказ, што зараз ёсць шмат рызыкаў для прыняцця беларусаў ёсць. Мы прасоўвалі проста агулам праект таго, каб даваць больш візаў беларусам і запрашаць больш беларусаў у Еўропу. Але адказ, які мы атрымлівалі, гэта бяспека, там трэба праводзіць нейкія дадатковыя праверкі людзей, трэба там нейкія спецыяльныя умовы, і таму вось мы дашлі да такога варыянту прасоўваць і прыцягваць больш моладзі, таму што гэта такая група, якую нам трэба перахапіць. Гэта тая група, якая больш арыентавана на Еўропу, яны больш сабе асацыююць Еўропай, чым астатняя частка грамадства, яны падзяляюць каштоўнасці еўрапейскія, і яны насамрэч у іх ўсё ж таки менш рызыка быць там нейк афіліяванымі з ГБ, там ці з іншымі структурамі, просто з-за таго, што яны малодшыя. Просто з-за таго, што ў них не было такой магчымасці быць нейк там глыбако інфільтраванымі ў гэтыя структуры. І вось тое, што мы прапаноўваем, гэта стварыць такую візу маладога беларуса для тых, хто знаходзіцца ва ўзросце 18-30 гадоў, каб яны па спрошчанай працэдуры атрымоўвалі візы на больш доўгія срокі,
не толькі для сталага пражывання в Еўропе, то бок не толькі для тых, хто там собираецца выязджаць за прычынаў рэпрэсіяў, але і для тых, хто хоча проста адчуць на сабе Еўропу, адчуць, што гэта такое, і потым вярнуцца ў Беларусь. Насамрэч такія ёсць выпадкі, калі людзі там з'язджаюць там на нейкія трэнінгі, таму што Еўропа падтрымлівае мабільнасць, але зараз тое, што мы бачым, гэта беларусы адчуваюць, што яны ўсё ж такі ў нейкай меры пакінутай Еўропы, яны чуюць усе гэта наратывы прапагандысцкія пра тое, што што Еўропа? Еўропа гэта санкцыі, Еўропа гэта ціск, Еўропа гэта там нейкая замыкаючаяся прастора, Еўропа гэта ворагі. І для нас магчымасць для беларусаў вандраваць у Еўропу і бачыць, што насамрэч не ўсё так плоха, не ўсё так вось гэта прапаганда, якую яны чуюць кожны дзень, яна непраўдзівая. Гэта можна зрабіць толькі калі ты знаходзішся там целам, як калі ты адчуваеш, што там усё ж такі свабода, і калі ты вяртаешся ў Беларусь, і потым гэта можаш распавесці другім сваім там сябрам, сваёй сям'і, і такім чынам усё ж такі супрацьдзейнічаць той прапагандзе, якая зараз фармуецца ў грамадскай прасторы. Ксенія, да вас будзе пытанне такое агульнае, можа быць таксама, але просто як лепш сябе паводзіць беларусам, калі яны трапляюць нават розныя такія у структуры, інстытуцыі ці на сустрэчы і гэтак далей. Ужо некалькі гадоў, як мне Святлана Ціхановская казала, што заходнія палітыкі троху стаміліся, як бы это цынічна не гучала, стаміліся чуць пра палітвязняў, пра рэпрэсіі, пра вот гэтыя праблемы беларусаў, і трэба неяк вот шукаць іншыя магчымасці давесці ім вот што ў нас адбываецца, на свой бок схіліць, там зацікавіць і гэтак далей. Як вы лічыце? Вот зараз вы побачылі гэтых палітыкаў, пагаварылі з імі, наколькі гэта сапраўды, што яны стаміліся, і як даносіць, як іх перацягваць на свой бок, не гаворачы пра палітвязняў, пра рэпрэсіі і пра ўсё астатняе? Ведаеце, тут я не першы раз там была і маю магчымасць кантактаваць з палітыкамі і ў Германіі, і ў Францыі. І я разумею вельмі важную штуку. Як у міжнародных інстытуцыях сябе паводзіць, па-першае, трэба добра ведаць беларускую мову. І беларускую, і ангельскую. І пажадана не блытаць там час, і размаўляць кароткімі сказамі, і добра ведаць, пра што ты кажаш, таму што гэта вельмі важна. І пра што яны кажуць адкрытым тэкстам, што так мы стаміліся, у вас рэпрэсіі, але яны стаміліся не толькі ад нас, але яшчэ і ад украінцаў. І гэта праблема. Праз што можна дагрукацца? Праз тое, што ў мяне, напрыклад, атрымліваецца, я знаходжу агульную праблему паміж той краінай, з палітыкам, якой мы размаўляем, і Беларусю. І яшчэ вельмі важна праз эмоцыі і факты размаўляць, таму што вось праз эмацыйныя пэўны фактары казаць аб тым, што праблема, напрыклад, пра праблему медыа я кажу даволі шмат. І я звычайна і рэкамендую гэта рабіць. Гэта праблема свабоды слова, яна турбуе не толькі беларусаў, яна турбуе ўсіх еўрапейцаў і амерыканцаў, асабліва ўлічваючы тыя працэсы, якія адбываюцца з прыходам прэзідэнта Трампа. І паказваць на нашым прыкладзе, во што можа ператварыцца краіна, у якой няма свабоды слова, у якой няма незалежных медыа, у якой незалежныя медыа выжываюць за мяжой, але маюць магчымасць дагэтуль столькі гадоў, гэта рэальна гераічная праца, дагруквацца да грамадства ўнутры краіны, заставацца адзіным акном інфармацыі фактычна. І гэта вельмі важны прыклад для ўсёй Еўропы, і казаць пра тое, што паглядзіце на нас, як вельмі для еўрапейцаў вельмі проста страціць, згубіць тыя дэмакратычныя прывілеі, якія яны маюць. Гэта вось тое, аб чым Марго казала пра Савет Еўропы, як цяжка зараз дагрукацца да грамадства, таму што звычайныя еўрапейцы, яны з гэтым жывуць, яны прызвычаіліся, што так павінна быць, што ў газеце павінна быць напісана ўсё, што жадае журналіст. І калі табе чытачу не падабаецца адна газета, ён пойдзе і набудзе іншую. Але вось паказаць ім той свет, у якім мы сёння жывем, калі гэтага ўжо няма, і у вас існуе адзіная толькі такая правераная крыніца інфармацыі, вось праз гэтыя прыклады працуе, праз выхады знайсці агульную тэму, тую, што турбуе. У нас, канешне, у беларусаў, на жаль, усе еўрапейскія праблемы даведзеныя да абсалюта. Абсалютна любая праблема.
Марго, як ты лічыш, якім чынам лепш даносіць праблемы, пытанні, ну той же самой вось моладзі беларускай да заходніх палітыкаў, як іх вот схіліць да вырашэння тых же самых візавых праблем, праблемаў з месцамі ва універсітэтах для беларускіх студэнтаў і гэтак далей. Насамрэч, моладзевая тэма, я б сказала, яна прасцейшая. Ну і вось агулам тэма вось моладзі і меншасцяў, гэта тэма, якая найбольш просто прасоўваецца ў Еўропе. Яна найбольш панятная, яна найбольш бяспечная для палітыкаў, каб адвакатаваць за тое, каб дазволіць там беларускай моладзі прыязджаць у Еўропу. Менавіта таму зараз ёсць там месцы в універсітэтах, засталіся месцы в універсітэтах, засталіся стыпендыі. Гэта тое, што не плануецца пакуль што там неяк трогаць гэтымі катамі, якія зараз ёсць бюджэтныя. То, як мы даносім гэта, і то, як я гэта даношу агулам, гэта праз, тут я пагаджуся з Ксеніяй, што гэта працуе больш проста праз нейкую эмоцыю. Шмат з еўрапейскіх палітыкаў раней працавалі ў нейкіх моладзевых арганізацыях. У іх ёсць такі сацыяльны ліфт, калі яны ідуць там у нейкія, не ведаю, студэнцкія арганізацыі, і потым праз гэтыя студэнцкія арганізацыі яны там збіраюцца ў лакальнае ўправленне, а потым ідуць там на міністэрскія пазіцыі. Гэта такі вельмі для ўсіх зразумелы шлях, якім карыстаюцца шмат палітыкаў. І вось калі ты адсылаеш да таго, што, ну вось, памятаеце, вы ж таксама былі ў студэнцкай арганізацыі. Вось у нас там, не ведаю, праблема з тым, каб студэнты маглі проста атрымоўваць нармалёвую адукацыю. У нас зараз студэнтаў выганяюць з вузу за тое, што яны выказваюць сваё меркаванне. Ну вы лічыце гэта нармалёва? Давайце дапаможам. І вось праз гэтую асабістую нейкую гісторыю, праз гэты асабісты крючок, які закідваецца, яны спачуваюць. Яны вельмі шчыра адчуваюць, што ўсё, што адбываецца ў Беларусі, гэта несправядліва, і што яны б хацелі таксама дапамагчы. Але такі ёсць нейкі такі элемент больш шчыры таго, што яны павінны разумець таксама і што ім ад гэтага. Ці яны получаць там атрымаюць нейкія палітычныя балы ў сабе у сваёй краіне на выбарах, калі распавядуць пра тое, што ім дапамагаюць беларусам. Не ўсе лічаць, што гэта каштоўна. Большасці там еўрапейскіх палітыкаў яны лічаць для сябе больш прывабным дапамагаць Украіне, таму што гэта больш распаўсюджаная палітычная тэма. Але ну тут просто таксама трэба разумець, што ў палітыцы ёсць такі элемент меркантыльны, можа, у некаторым поглядзе, але зразумела для нас, таму што калі мы распавядаем, што вось вы там распавядзеце гісторыю беларуса, якому вы дапамаглі, там ці палезнаводнаму, якому вы дапамаглі, людзі гэта ўбачаць, і ў вас убачыць чалавека. І вось праз гэта яны таксама пагаджаюцца. Ксенія, ну уже трошку завяршаючы, але не магу ваше меркаванне не спытацца, можа троху не на гэтую тэму, але ўсё адно блізкую і нам усім, і у праекцыі на Европу. Вызваленне пачобута. Вось калі мне уже рассказывали такія гісторыі пасля вызвалення Ціхановскага у той же самой Германии, дзе вы жывіцё, людям, якія звярталіся за документами, за обороной, казали: а что, в чым проблема? У вас же там уже Ціхановскага вызвалілі, едьте і памяняйте там паспорт сабе. Зараз працэсы ідуць далей. Вось выйшаў яшчэ адзін знакавы чалавек, пачобут. Праз пару тыдняў Коул абяцае яшчэ раз паехаць у Мінск, яшчэ выйдзе партыя людзей, спадзяюся вельмі на гэта. І гэта дае падставы тым же самым чыноўнікам, бюракратам казаць: ну так там же уже працэсы налажваюцца. Як змяняецца сітуацыя, вось бачанне у Европе сітуацыі працэсаў, якія ідуць у Беларусі? Ну, па-першае, яны ўрэшце рэшт даведваюцца аб тым, што былі гэтыя паліцняволеныя. А далей, ну, мне, напрыклад, даволі нескладана распавесці, што гэта не зусім так, таму што я сама з'яўлялася былой паліцняволенай, і я магу распавесці пра тое, што насамрэч адбываецца. І працэс гэты не спыняецца. Ну, сёння мне моя настаўніца нямецкай мовы павіншавала з вызваленнем пачобута. Але яна, трэба сказаць, што казала гэта з абсалютным траўрам на твары. Што шкада, што гэта было так, і гэта было сорамна, таму што гэта быў абмен шпіёнамі. І пра тое, як шмат людзі пацярпелі, і вось толькі сёння яна зразумела, як насамрэч гэта цяжка, таму што ўсе пабачылі і вынік яго там 5гадовага знаходжання. Таму
Трэба размаўляць і вось пра гэта і працаваць з замежнымі медыа фактычна нам неабходна пэўным чынам. Я ўжо казала недзе, што добра было б, каб мы ўсе жывем у розных краінах, я кажу пра журналістаў. І трэба нейкім чынам супрацоўнічаць з тымі медыа, якія тут знаходзяцца, пісаць, спрабаваць прапаноўваць сябе як эксперта ў нашым рэгіёне, таму што тое, што мы маем у Нямецчыне, гэта такая выразная карціна. У нас тут вельмі шмат добрых рускіх і фактычна вось зараз крыху атрымліваецца пераламіць гэтую сітуацыю, але ў якасці эксперта па Беларусі Украіны заўжды нямецкія выданні бяруць рускіх. Таму што ў іх галаве гэта працуе так, што яны з'яўляюцца спецыялістамі па ўсім рэгіёне. А гэта не так. І тут неабходна працаваць увогуле з усімі, таму што той жа мелкі чыноўнік, дарэчы, я распавядала вельмі шмат гэтую гісторыю, ён жа наўпрост прачытаў у нейкай маленькай газеце гэта. Таму нам трэба працаваць і з сацыяльнымі сеткамі, з мясцовымі журналістамі і бясконца паўтараць, так, каб не надаесць зусім, каб цябе не выгналі. Але пра нашу сітуацыю мы павінны распавядаць самі, дамагацца таго, каб экспертамі па Беларусі былі беларусы, па Ўкраіне былі украінцы, а па Расіі рускія. Мы не прэтэндуем на тое, каб быць галоўнымі экспертамі па Расіі. Чаму нехта павінен рабіць экспертызу пра нас замест нас? Да, хотя я думаю, что мы могли бы таксама пэўны час пабыць экспертамі по России. Так, каб гістарычная справядлівасць была адноўленая прынамсі. І Марго, на завяршэнне, зараз выбары ў каардынацыйную раду, працэс пайшоў выбарчы. Спадзяюся, што новая каардынацыйная рада будзе сфармаваная і яна перадасць вось гэта таксама пераемственнасць, што будзе таксама дэлегацыя у парламенцкай асамблеі Савета Европы. То есть праца будзе працягвацца, але як задаюць шмат разоў пытанне: а што простым беларусам і ад гэтай каардынацыйнай рады, і ад дэлегацыі, і таго пасэ разам узятых? Адкажы, кай ласка. Што простым беларусам? Насамрэч, гэта проста пытанне, а хто вы хаціце, каб вас прадстаўляў? Таму што КР будзе, ён колькі б людзей не прагаласавала. Прычым тут прадстаўляў? Не надо мяне прадстаўляць, памагіце матэрыяльна, как говорится. Паглядзіце, КР сфармуецца. Ці там прагаласуюць 200 людзей, ці 300, ён усё яшчэ будзе. Будзе дэлегацыя ў ПАСЭ. Яе абяруць, тыя дэлегаты, якія праходзяць у КР. Пытанне ў тым, хто будуць гэтыя людзі. Гэта будуць людзі, якія будуць казаць там пра тое, што трэба, не ведаю, вызвольную армію беларускую, ці гэта будуць людзі, якія будуць еўрапейцам казаць пра тое, што нам патрэбны візы, нам патрэбна дапамога беларусам. Ці тыя, хто скажа, нам трэба перагарнуць старонку. Ці гэтая, так, хто вам больш падабаецца. Але гэта проста такі заклік: вам, беларусам, патрэбна абраць, хто будзе казаць за вас і што. Не, хутчэй вельмі дрэнна. Я б сказала, нам, беларус, трэба абраць тых, хто будзе казаць за нас і што. Таму што калі б не было каардынацыйнай рады, а хто б казаў пра гэта? Я, напрыклад, што тычыцца майго досведу палітзняволена, я дакладна магу сказаць, што КДБ вельмі турбавала, хто на якіх пляцоўках хадзіў з маім партрэтам. І калі б не было каардынацыйнай рады, хто яшчэ, безумоўна, Святлана вельмі шмат робіць усё, але каардынацыйная рада гэта ўжо фактычна такі народны протапарламент, гэта парламент. Шмат, я спадзяюся, што больш людзей прагаласуюць, чым на мінулых выбарах, але хто б казаў, хто б агучваў на ўсіх міжнародных пляцоўках, на парламенцкіх міжнародных пляцоўках праблемы беларусаў, нашыя з вамі праблемы. Таму лепш зрабіць і расчараваліся ў каардынацыйнай радзе. Добра, у мяне тады пытанне: а хто абіраў тых людзей, у кім вы расчараваліся? Вось зараз ёсць шанец выправіць гэтую сітуацыю, таму галасуйце за еўрапейскі выбар. Правда, Марго? Что-то Марго не падтрымлівае. Так, давайте без агітацыі. Самае галоўнае было пытанне, навошта нам увогуле гэтая каардынацыйная рада, а потым ужо, конечно, там за каго галасаваць. Пакуль што, в прынцыпе, пытанне, адказ такі, што ўсё ж таки каардынацыйная рада трэба, каб на міжнародных пляцоўках беларускі голас гучаў. І тут важна, безумоўна, што гэтым голасам
часам будзе прамаўляцца. Дзякуй вялікі. На сёння мы развітваемся. Я нагадаю, что з намі былі у гэтым эфіры дзве чаліні дэлегацыі беларускай у парламенцкай асамблеі Савета Европы, прадстаўніца па справах моладзі і студэнцтва аб'яднанага пераходнага кабінета Маргарыта Ворыхова. Дзякуй шчыры. Спіс номер 6. І дакументалістка, былая палезняволеная Ксенія Луцкіна. Дзякую. Спіс номер 2. Ну хай сабе скарысталіся момантам. Подписывайтеся на YouTube канал Еврорадио. Спіс номер 1, можна сказаць. Не, 0 вышэй за ўсё, вышэй за Бога. Самае галоўнае. Дзякуй вялікі. Жыве Беларусь. Жыве вечна.